Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пачаткі праваслаўя ў Войнаве звязаныя з 1830 годам. Тады пачалі прыбываць сюды рускія стараверы. Заснавалі яны некалькі вёсак: Ануфрыева, Кадзідлова, Войнава. Была ў іх свая маленна, малітоўны дом у цэнтры вёскі і манастыр над возерам Дусь. Когда глубину немокрено шествовал Израиль, ныне же Христа роди бессемене девая, море по прошествии Израиля. Ten klasztor bardzo się rozwijał. Росквіт манастыра прыпаў на час, калі яго ўзначальваў Павел Прускі і вельмі асвечаны чалавек. Тады нават стараверы з Расіі прысылалі сюды юнакоў, каб пад яго кіраўніцтвам атрымалі манастырскую адукацыю. Paweł Pruski po wnikliwym studium. Пасля шматгадовага вывучання свяшчэннага пісання і прац айцоў царквы Павел Прускі вярнуўся ў лона праваслаўнай царквы. Паколькі ў навакольнага насельніцтва і прускіх улад карыстаўся вялікім аўтарытэтам, разам з ім на праваслаўе перайшла большасць мясцовых расіян. Wspólnota jedynowierców była tak. Новаўтвораная абшчына адзінаверцаў была так моцнай, што служыць прыязджалі сюды праваслаўныя святары. Аднак у той час прыхода тут не было. Заснаваў яго айцец Александр Аваяў, прысланы ў Войнава праваслаўным епіскапам берлінскім Еўлогіем. Гэты святар пабудаваў царкву, вучыў таксама рускай мове і рэлігіі. Он меня крестил, между прочим, он меня учил. Значит, я в церковь ходил. Ну, был, можно сказать, моим духовным отцом. Так. Его была цель этих русских здесь обучать русскому языку, который ведь среди немцев, чтобы не забывали и знали свой, потому что уже в некоторых, правда, семьях и уже даже в доме говорили по-немецки. Schauen Sie nämlich auch, haben wir hier Hans Filipkowski, also der deutschen Vorname, aber... Гляньце, тут пахаваны Ганс Філіпкоўскі. Імя ў яго нямецкае, але прозвішча ўжо польскае. Моя мама жыла тут, калі была дзіцём. Дзед паходзіў з блізкай Укты. Калі мы з бацькам жылі ў Мрангове, дзед прыязджаў да нас і прывозіў поўныя кашы маліны брусніц, сабраных у навакольных лясах. Dla większości turystów, szczególnie z Niemiec, którzy tu przyjeżdżają, Для большасці нямецкіх турыстаў Войнава гэта вялікая экзотыка. Тут упершыню сустракаюцца з праваслаўнай царквой. У вёсцы ёсць яшчэ манастыр старавераў, але лічу, што варта таксама паказаць ім жывы храм, у якім адпраўляюцца багаслужбы. w tej grupie, którą teraz mamy... na- У гэтай групе з 29 чалавек толькі адзін паходзіць з гэтых бакоў. Ад некалькіх гадоў заўважаецца, што сюды прыязджаюць немцы, у якіх няма ніякіх сувязей з гэтым рэгіёнам. poznać Polskę. Ім папросту хочацца пазнаёміцца з Польшчай, аб якой да гэтай поры нешта чулі. Gdzieś słyszeli. Толькі пасля пабыўкі тут гэтае слово набывае глыбейшы сэнс. Pobycie w naszym kraju Нечага даведаюцца, што асацыюецца ім з канкрэтнымі ўспамінамі. jest to coś, co kojarzy się już z konkretnymi wspomnieniami.
Po II wojnie światowej te siostry się rozproszyły. Część Пасля zmarła. другой сусветнай вайны праваслаўныя манашкі, якія жылі ў Войнаве, раз'ехаліся па розных мясцовасцях. Частка памерла. Аднаўленне манаскага жыцця наступіла ў 1995 годзе, калі тадышні архіепіскап Беластоцка-Гданьскі Сава устанавіў тут манаскі дом. Do życia dom zakonny. Często chodziłam w pielgrzymkę na... Часта я ўдзельнічала ў паломніцтвах на святую гару Грабарку, але толькі пасля аднаго з іх, калі на гары адпачывала па нягодах пешага паломніцтва, перад вачыма прамільгнула асоба ў чорным. Тады я падумала, хто яна, што робіць у гэтым месцы. Później znalazły się koleżanki, które jechały. Праз нейкі час з некалькімі сяброўкамі прыехалі мы ў працоўны лагер у Войнаўскі манастыр. Калі здалёк я пабачыла новую царкву, адразу ведала, што тут маё месца. Гэта было нешта незвычайнае. Я ўжо тады была ўпэўненая, што тут мне трэба застацца. Владыко, приймі рабу Твою Єву і сподобі ю в пастве сочетатися избранных Твоих, облецы ю освящение одеждою, целомудрием препояши чресла ея, всякого воздержания покажи ю подвижника, в ней и нас, духовных Твоих благодатей, совершая дарование. Молодые люди оставляют свои занятия, школы, работу и идут в монастыри, чтобы там совершенствоваться. Конечно, в монашеской жизни есть разные трудности. Тот, кто становится на путь христианской жизни, действительно христианской, тогда злой дух, дьявол, начинает борьбу. Но именно в этой борьбе, как золото в огне очищается, так именно душа всякого человека в этой борьбе со злыми силами очищается и совершенствуется. Jednej podoba się nabożeństwo. Адной сястры падабаюцца доўгія багаслужбы, іншая шукае аскетычнага ладу жыцця. Яшчэ іншыя кіруюцца жаданнем маліцца за сябе, сваіх блізкіх, нават за ўвесь свет. Zadaniem mnicha jest modlitwa. Задача манаха – малітва і памнажэнне дабра, якога не стае на свеце. Манастыр усё гэта прапануе. Тут, перш за ўсё, ёсць час на індывідуальныя малітвы. Sława Ojcu i Synu i Świętemu Duchu i nynie i prysno i во веки веков. Аминь. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Аллилуйя, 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 слава Тебе, Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Ojcu i Synu i Świętemu Duchu i nynie i prysno i во веки веков. Аминь. Przyjeżdżają do nas ludzie. Прыязджаюць да нас паломнікі і пакідаюць запіскі з імёнамі людзей з просьбай маліцца за іх здароўе. Запісваюць таксама імёны памерлых і просяць маліцца за упакой душы. Памерлыя не могуць маліцца за сябе, таму павінны гэта за іх рабіць жывыя. Тебе, Господи, Боже Боже мой, Ты не премучишь от меня, Ты никогда премучишь от меня, и уподоблюся нисходящим в ров, услыши, Господи, глаз моления моего.
Житие преподобной Матери нашей Филогии, молитвами святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Великое благодарение должны мы всегда воздавать Господу нашему за то, что Он не желает смерти грешным, но долготерпеливо ожидает обращения их в праведной жизни. Дивное событие, пишет диакон Илиопольской церкви Иаков, произошло в наши дни. Посему я о нем и передаю вам, братьям святым, чтобы, читая со вниманием, получили вы великую пользу. W czasie posiłku Падчас трапезы маем духовыя чытанні, якія матывуюць да індывідуальнай малітвы і самаўдасканалення. Святый Божий человек, мой епископ Нон, муж продивный, прежде бывший самым строгим иноком Тавинийского монастыря. За свою добродетельную жизнь он взят был из монастыря и поставлен в епископа. jeden jest monasterski. Тут маем двух катоў. Адзін манастырскі, а другі падкінуты кімсьці з вёскі. У Войнаве я ўпершыню. Запрасілі мяне сёстры, таму я вырашыла пабачыць, як тут жывуць. Манастыр вельмі мне падабаецца, напамінае рай. Усё тут набліжана да дасканаласці. Можна ў цішыні прабываць з другім чалавекам і не бянтэжыцца з-за цішыні. Można się wyciszyć, można odpocząć. Можна суцішыцца, можна адпачыць. Мабыць, менавіта гэта прыцягвае людзей, якія прыязджаюць сюды памагаць сёстрам. Pomedytować niektórzy. Адпачываем, некаторыя раздумваюць, а перш за ўсё молімся. На кожным кроку адчуваем малітоўную атмасферу, створаную сёстрамі. W tym monasterze. Калі прыязджаю сюды, часта дапамагаю прыбіраць у алтары, там, дзе жанчынам забаронена ўваходзіць. Nie wiem, czy wystarczy, nie zdążyłem dojść do was. Na mężczyzn na razie... Мужчынам няма тут надта многа работы. Калі пачнецца будова, то я ўпэўнены, што будзе што рабіць. Пакуль то гэта больш падобнае на руйнаванне пляцоўкі. Nasz budynek jest Наш bardzo mały. манастырскі будынак вельмі малы, а манашак прыбывае. Цяпер нас у манастыры 8. Месца дастаткова толькі для келляў. Няма ў нас пакоя для гасцей. Do klasztoru У манастыр часта прыязджаюць паломнікі, а мы можам прыняць іх толькі ў агародзе, калі прыгожае надвор'е. А мы хацелі б прымаць гасцей у манастыры. mamy już plany nowego Маем budynku. уже план новага будынку, дазвол на будову. Неўзабаве пачнуцца тут работы. Геадэзісты ўжо вызначылі месца пад будынак. Узнікне ён на месцы нашага агарода ў напрамку царквы. З існуючым будынкам будзе ён спалучаны аркай. Urodziłam się w mieście, także... Я нарадзілася ў горадзе, таму ў мяне няма вялікага вопыту працы з жывёлай. Толькі тут я пачала вучыцца, як з ёю абыходзіцца. Kondycję trzeba mieć. Добрую форму трэба мець толькі для бегання. Для даення не абавязкова. Дастаткова трохі практыкі. Małe gospodarstwo. Наша гаспадарка невялікая. У нас 2 дарослыя казы, якія кожны год прыводзяць некалькіх казлянятак. Сёлета мелі мы 3 белыя козачкі і 1 козліка. Był bardzo ładnie umaszczony, brązowo-czarne, takie pręgi na grzbiecie. Козлік быў вельмі прыгожай масці, з карычнева-чорнымі палосамі на хрыбце. Быццам памаляваў яго нейкі мастак. Маем таксама 20 курэй і 1 пеўня. Innych się nie rusza. Іншых сясцёр не атакуе, бо толькі я забіраю яйкі з куратніка. One często zaczynają gdakać głośno, gdy im się zabiera jajka. Калі раблю гэта, куры вельмі голасна кудахкаюць. Гэта раздражняе пеўня і спрабуе іх бараніць,
А мяне лічаць патэнцыйным канкурэнтам і драпежнікам. Siostry właśnie poradziły, żeby śpiewać im. Сёстры параілі, каб для супакаення спяваць ім песні. Jak to Можа, działa? трэба змяніць рэпертуар? Może powinna zmienić repertuar. Posłuszania mam różne, ale takie główne to jest właśnie У posłuszanie мяне w розныя cerkwi, паслушанні, czyli sprzątam, але найважнейшае церкві, гэта дагляд за парадкам у no po царкве, prostu dbam o cerkiew. падрыхтоўка яе да Przygotowuję багаслужбаў. do święta. Są takie Некаторыя posłuszania, паслушанні ў нас które пастаянныя, siostra na przykład іншыя выконваем No, пазменна. wykonujemy tak na zmianę. Cerkiew to jest Я moje найбольш posłuszanie. працую ў царкве. Głównym świętem w naszym monasterze jest Галоўнае Święcie свята ў нашым манастыры Zawsze гэта ўспенне пра w святой środek Багародзіцы. stawiany jest grób. У гэты дзень на сярэдзіну храма выносіцца гроб Божай маці, і трэба яго прыбраць кветкамі. Для гэтага служаць маргарыткі, вельмі каляровыя і добра кампануюцца, а таксама лілеі. W dniu święta У дзень przyjeżdża do свята nas прыязджаюць pielgrzymka да z нас Białegostoku. паломнікі з Ludzie Беластоку. przywożą też swoje kwiaty, Людзі прывозяць zostawiają. свае кветкі. Dzisiaj takie święto jest, że trzeba z kwiatkami. Сёння ў царкве такое свята, што трэба прыйсці з кветкамі. Калісьці ў букет дадавалі збожжа. У мяне няма збожжа, бо жыву ў Беластоку. Затое маю розныя кветкі і зёлкі. У час багаслужбы букет трэба пасвяціць. Окропляється зілля сія водосвященною во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Освящається зілля водосвященою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освящаються зілля. Macie susze żywota i modlitwami Twoimi zbawiałeś od śmierci duszy nasza.
Młody człowiek szuka miejsca swojego w życiu. Малады чалавек шукае свайго месца ў жыцці. Калі прабываць у такім месцы, як тое, размаўляць з адухоўленымі людзьмі, можна вярнуць спакой духу і задумацца, што пажадана рабіць у жыцці. Я менавіта ў такім узросце, што трэба рашаць, у які бок пайсці. Каб прыняць уласцівае рашэнне, трэба сур'ёзна задумацца. Душа чалавека адчувае, што яму чагосьці не стае, але не кожны чалавек зазнае гэтае. Удастойваюцца гэтага толькі тыя, каго сам Бог заклікае на паслушанне. У кожнага чалавека вольная воля, таму кожны можа выбраць: хачу тое або не. Грешную